Сабаленко можа байкатаваць турніры WTA. Галоўны трэнер зборнай па веславанні расказаў пра хахлоў і кончаных сук на захадзе. І чаму мінскае Дынамо празвалі канюшняй. Гэта ютуб-канал Шаснок, мяне зовут Ярослав Пісаренко, вітанкі ўсім. Рушым наперад. Давайте перад тым, як пяройдзем да ўсіх гэтых разборак у футболе, усіх гэтых скандалаў. Давайте на пачатку проста адчуем атмасферу беларускага футбольнага мінора. Відэа з распранальнай клуба Ніва. Просто балдеж. Але давайте, што там у нас яшчэ адбылося. Увогуле ў беларускім чэмпіянаце кіпяць страсці. Тут ж цяпер галоўнае дэрбі гэта Дынамо і МЛ. Ну, дакладней, гэта не дэрбі, бо дэрбі гэта калі каманды з аднаго гораду ці мясцовасці, ці там рэгіёну. Адкуль МЛ, нібыта з Віцебска, хаця і недакладна. Ну, гэта карацей такое. У мінулым туры букмекеры выйгралі ў Дынамо, але там быў цікавы момант на 84-й хвіліне. Дынамо зраўняла лік, вельмі драматычны момант, і трэнер каманды Александр Шагойка не стрымаў сябе. Ну, то бок ён назваў МЛ канюшняй. Гэта мы ўжо зараз ведаем, што МЛ у выніку перамаглі, і момант з Шагойкам цікава абыгралі ў соцсетках. Ось такі крэатыўчык, але ён тут не галоўны. Цікава, што менавіта гэтае слова вырашыў выкарыстаць Александр Шагойка, галоўны трэнер Дынамо. Як вы разумееце, у гэтага слова ёсць пэўная гісторыя. Настаўнік Шагойкі Анатоль Юрэвіч 3 гады таму вось ужываў гэтае слова толькі ўжо ў адрас Дынамо, калі энергетык БДУ разграміў Мінск 4-1. Дынамо Мінск маю на ўвазе. Пасля былі разборкі па дамоўных матчах, падчас якіх нехта зліў цытату Юрэвіча, калі той размаўляў з прадстаўніком салігорскага Шахтёра. Цитата наступная. «Я же говорил, что разберемся мы с этой конюшней». Блин, слово яшчэ такое клёвае і в пэўным сэнсе нетыповае. Нібыта мы пра Формулу-1 размаўляем. Так, давайте яшчэ паглядзім, як там справы ў БАТЭ. Барысаўскую канюшню абмяркуем, так бы мовіць. Да 30-годдзя клуба БАТЭ стварыў алею зорак. У ліку зорак было толькі 3 чалавекі, і вось што за яны. Першы гэта Дмітрый Ліхтарович, цяперашні трэнер каманды, ды і ўвогуле сапраўды легенда. Пытань няма. Другі Ігор Стасевіч, таксама пытань няма, наадварот, вельмі крута, што нягледзячы на яго цяперашні вось гэты незразумелы статус, яму не адмовілі ў такім гонары. І хто трэцяя зорка, ёй стаў Дмітрый Бага. Адразу хочу сказаць, я вельмі крута стаўлюся да яго як да медыа-персоны. Ён робіць вельмі цікавыя рэчы і гляджу з задавальненнем. Больш за тое, для мяне ён сапраўды асацыюецца з БАТЭ. Ён уваходзіць у топ-5 гульцоў па колькасці матчаў за клуб. Але ці ён топ-3 легенд БАТЭ? Ведаеце, на старой версіі сайта БАТЭ была старонка «Зал славы», у якім быў 21 чалавек. Сярод іх Блізнюк, там Глеб быў, Крывец, Кутузаў, Радзівонаў. Дмітрыя Багі не было. Дарэчы, яго брат быў Алексей Бага. Але разгадка, чаму Дмітрый Бага увайшоў у гэты кароткі спіс, казалася даволі прадказальнай. Справа ў тым, што спонсарам усяго дзеяння быў расійскі букмекер Фанбет. І менавіта з ім супрацоўнічае малодшы Бага. Віталь Радзівонаў той жа супрацоўнічае з іншай канторай, таму у акцыі Фанбета удзела ён не прымаў. Такія вось справы. Ну і зборныя вызначыліся з чарговымі таварыскімі матчамі. У чэрвеньскай міжнароднай паўзе каманда Віктара Ганчарэнкі згуляе з Буркіна-Фасо і Сірыяй. У рэйтынгу FIFA Беларусь займае 97-й радок, закрапіліся ў топ-100, все добра. Буркіна-Фасо 62-я каманда паводле рэйтынгу, Сірыя 84-я. Таму гуляем з тымі, хто мацней, каб стаць мацнейшымі і самі. Дарэчы, перад гульнёй з беларусамі Буркіна-Фасо правядзе гульню з камандай Расіі. Добра, што гэтым разам у АБФФ вырашылі не напрамую са зборнай Расіі гуляць, а праз Буркіна-Фасо вызначыць, хто мацнейшы. Ілля Протас. Шмат пра яго гаварылі апошнім часам. Нягледзячы на тое, што Вашынгтон не выйшаў у плэй-оф Кубка Стэнлі, сезон для маладога гульца яшчэ працягваецца. Толькі ўжо ў АХЛ у складзе Херші Берс. У апошнім матчы плэй-оф лігі беларускі форвард вызначыўся асістам. Увогуле ў плэй-оф на яго рахунку 5 гульняў, 6 выніковых балаў, 2 галы, 4 асісты. Ён уваходзіць у дзесятку найлепшых бамбардзіраў Кубка Колдера. Але пакуль у серыі каманда малодшага Протаса прайграе 1-2. І далей. Арэн Сабаленко святкуе свой дзень народзінаў. Ёй споўнілася 28 гадоў. У гэтым узросце яна смагла ўзяць ужо 4 гранд-слэмы. Калі параўноўваць яе з топамі мінулага, то ў 28 год Сірэна Уільямс, напрыклад, мела 11 шлемаў, Венус Уільямс 6, Шарапова 5, Осака 4.
Калі параўноўваць Сабаленку з Азарэнкай, то ў 28 год тая ўжо прайшла свой пік. У тым узросце яна аднаўляла кар'еру пасля родаў і судоў з бацькай свайго сына. Ці прайшла Сабаленка свой прайм, ці яна яшчэ нават не падабралася да яго, мы не ведаем. Но паглядзім, які там патэнцыял у Сабаленкі яшчэ застаўся. І тут навіна наконт таго, што Сабаленка канфармістка, што яна не здольная быць гучнай у абароне правоў людзей. Сабаленка ўвайшла ў лік гульцоў, якія засталіся незадаволеныя прызавымі Ролан Гарос, паведамляе Guardian. Шах і мат. Больш за тое, калі яе і іншых спартсменаў не пачуюць, яна пойдзе на крайнія меры. Думаю, у нейкі момант мы пачнем байкатаваць. Так, мне падаецца, гэта будзе адзіным спосабам для барацьбы за нашыя правы. Я стараюся не задумвацца пра гэта надта шмат, таму што мы стараемся з усіх сіл, робім усё, што можам. Паглядзім, як далёка мы зможам зайсці, калі справа дойдзе да байкоту гульцоў. Таму фармальна за правы людзей Сабаленка ўсё ж таки выступае. Гэта не тычыцца правоў людзей у рэгіёне, з якога яна паходзіць, але калі нейкія траблы будуць з заробкамі, пабачыце Сабаленку на барыкадах. На трыбуне з'явілася вялікае інтэрв'ю галоўнага трэнера зборнай Беларусі па веславанні Владзіміра Шантаровіча. Спасылку на тэкст цалкам пакінуў у апісанні. Зараз дам некалькі цікавых цытат. Ведаеце, тут асобнае прадстаўленне розных краін да беларусаў. Ну, вось вам, например, цитатка. Международная федерация больших претензий не предъявляет. Понимает, что гребля без белорусов будет мало кому интересна. А вот многие страны-организаторы соревнований — это суки конченые. Слишком много накопилось бытовухи, которая является одной из составляющих успеха. Тут тренер кажа про то, як сустракаюць команду, як доставляюць інвентар і гэтак далей. Что тут казаць, калі, по словах зноў-таки тренера, просто добраться до заходней Европы — это уже проблема. Далее Шантарович рассказал про Кубок Свету. Первый этап пройдет в Сегеде. Венгрия вроде нормальная страна. Второй в немецком Бранденбурге. А это уже, суки, конченые, очень странные. Потом будут соревнования в Канаде. Там диаспора хохлов на многое влияет. Надо психологически к этому готовиться. Читаю эти цитаты и думаю об том, что мой не треба особным тренерам и спортсменам на международные старты. Я скажу, что поляки, чехи, балты полностью нас игнорируют, не приближаются. Мы стараемся отвечать зеркально. Вот с итальянцами я дружу, как и раньше. А с чехами так дружили. І все развалилось. Карацей, як ви ўжо зразумелі, вельмі злы беларускі трэнер на тое стаўленне, якое зараз ідзе з боку заходніх краін. Не ўсіх, але вось многіх. Таму і цікава было пытанне пра тое, якія адносіны былі да пачатку паўнамаштабнай вайны в Украине. Мы были царями, все жили одной семьей. Литва, Латвия, Эстония, Польша, Бельгия, Франция, Испания, Португалия. Мы со всеми дружили. Сейчас Запад от нас отвернулся. Мы, славяне, открытые, со всеми готовы общаться, обниматься. Даже сейчас есть позитивные моменты. Например, приезжают украинцы и втихаря с нами обнимаются. Но сама система отношений, к сожалению, разрушена. То бок тренер разумее, дзе адбыўся разлом, чаму такое стаўленне. Але, суки кончаныя, гэта ўсё роўна нехта іншы. Зноў такі, інтэрв'ю можете глянуць па спасылцы ў апісанні. Там, дарэчы, ёсць пра Марыну Літвінчук, якая скончыла кар'еру. Паводле трэнера на гэта паўплываў Анатоль Котаў, знікшы палітычны актывіст. Дарэчы, вы ўжо бачылі, што Арсенал выйшаў у фінал Лігі Чэмпіёнаў. Там лонданцы згуляюць з ПСЖ. Нам застаецца толькі чакаць вялікую гульню. І, канешне, узгадваць, калі мінулы раз Арсенал гуляў у фінале Лігі Чэмпіёнаў. Гэта быў першы фінал, у якім прыняў удзел беларускі гулец. Тут, канешне, пра Александра Глеба і 2006 год. Увогуле, сезон 5-6 смела можна назваць праймам Глеба. Гулец стартавага складу. Амаль поўны давер з боку галоўнага трэнера Арсена Венгера. Ну і фінал Лігі Чэмпіёнаў, канешне. У матчы супраць Барсы Глеб правёў на поле 85 хвілін. Але ў выніку трафей узяць не здолеў. Праз 20 год Арсенал зноў у фінале Лігі Чэмпіёнаў. А дзе Глеб? А ліха яго ведае. Чым ён там займаецца? Твар марафона адзінства? Ці не ведаю, якія там у яго яшчэ пасады ёсць. Можете напісаць у каментарах. А ў мяне на гэта ўсё. Дзякуй вялікі за прагляд. Будзем разам чакаць добрых навін. Пакуль.